Вітаю всех на канале Монеты, банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 копейки узору 2009 году, московская чеканка Старый Герб. Брак у нас знаходится не по реверсу, а знаходится по аверсу. Давайте разглядим аверс. І тут мы адразу побачым вось такі невялічкі раскол штэмпелю. Ён пачынаецца ад канту і праходзіць праз літару Б. Падобны брак я ўжо знаходзіў, но ён праходзіў далей. Ён кранаўся літарай Е таксама. То есть гэта вось такі пачатковы брак. Спачатку гэты быў брак, а потым раскол пачаўся павялічвацца і ён дакрануўся ўжо да літары Е. Но таксама такі брак каштуе не вельмі дорага, так как ён вельмі малы по памерам. Вось, это неполный раскол штэмпелю. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!